Паважаныя шасцікласнікі, няшмат часу засталося да заканчэння навучальнага года. Многія з вас ужо мараць пра прыгоды падчас летняга адпачынку. Таму той раздзел, які будзем мы чытаць, дазволіць вам марыць і фантазіраваць. Раздзел, які будзем вывучаць, называецца «Святло далёкай зоркі». Як вы думаеце, якія творы ў ім мы будзем з вамі чытаць? Так, фантастычныя. Пазнаёмімся з апавяданнем Раісы Баравіковай «Гальштучнік» урыўкам з аповесці «Чатырох падарожжаў». Што ж такое фантастыка? Яна вабіць і пісьменнікаў, і мастакоў. Фантастыка праяўляецца ў асаблівых жанрах, казках, легендах, навукова-фантастычных творах. Пісьменнікі ствараюць неверагодныя карціны і сітуацыі, дзякуючы свайму ўяўленню, фантазіі. Гэта значыць, яны нерэальныя, неверагодныя, прыдуманыя. Аўтарская фантазія можа перамясціць нас, чытачоў, у мінулае ці ў будучыню. З фантастычнай гісторыі перад намі паўстаюць невядомыя і загадкавыя краіны, разгортваюцца падзеі на далёкіх планетах. Аўтары апісваюць выдуманыя, звышнатуральныя з'явы, паказваюць розныя цуды на зямлі, людзей, якія трапляюць у вельмі дзіўныя жыццёвыя абставіны і асабліва часта запрашаюць на пошукі дзівоснага ў космас. У літаратурнай фантастыцы нас захапляюць выдуманыя героі, робаты, іншапланецяне, незвычайныя жывёлы і чалавекападобныя істоты. Пры стварэнні якой-небудзь незвычайнай гісторыі пісьменнікі-фантасты часта звяртаюцца да чарадзейных казак, міфаў, легендаў і чэрпаюць адтуль вобразы, уражанні, займальны матэрыял для пабудовы сюжэта сваіх новых твораў. Гэтак, як і ў казцы, чытач робіцца саўдзельнікам цікавых вандровак, таямнічых здарэнняў, нечаканых пераўтварэнняў. Такім чынам, фантастыка – гэта вобразы, падзеі ці абставіны, абмаляваныя ў мастацкіх творах, але немагчымыя ў жыцці. У фантастычных творах уздымаюцца важныя для нас пытанні і праблемы. Нярэдка пісьменнікі апавядаюць пра грандыёзныя навуковыя адкрыцці або навуковыя ідэі, увасабленне якіх мяняе жыццё, рэчаіснасць, лёс чалавецтва. Творы такога зместу называюць навуковай фантастыкай. Вы маеце магчымасць пазнаёміцца з выбранымі старонкамі кнігі беларускай пісьменніцы Раісы Баравіковай «Казкі астранаўта» і апавяданнем латышскай пісьменніцы Дзінтры Шулцэ «Робертік». У гэтых творах галоўную ролю адыгрывае свабода, раскаванасць аўтарскай фантазіі. Аўтары малююць незвычайных персанажаў, апавядаюць пра дзівосныя планеты і жыццё на іх. Кожны з аўтараў надае сюжэту творы займальнасць, прыгодніцкі характар. Пісьменнікі даносяць да нас думку пра неабходнасць прыгожага, мудрага уладкавання жыцця на планеце Зямля і ў сусвеце. Пра тое, як важна цаніць і берагчы ўсё непаўторнае, цудоўнае, унікальнае, не забываць пра дубрыню, чуласць і спагаду да іншых. Разам з героямі Раісы Баравіковай мы апынаемся на далёкіх планетах, сустракаем там невядомых істот, робімся сведкамі незвычайных падзей і цудаў. Пісьменніца спалучае свет чужых планет і свет роднай Беларусі. Менавіта адсюль, з касмадрома пад Раўбічамі, і пачынаюцца вандроўкі доктара Савіча і іншых астранаўтаў на невядомыя і загадкавыя зоркі і планеты. Аўтар надае сюжэтам твораў займальнасць, прыгодніцкі характар. Яны чытаюцца з цікавасцю і захапленнем. Гэта казачная фантастыка. Дзеці, ці знаёмае вам імя Раісы Баравіковай? Якія яе творы вы ўжо чыталі?
Гэта сучасная пісьменніца і перакладчыца. Сярод яе твораў ёсць і паэтычныя, і празаічныя, і драматычныя. Раіса Баравікова шмат піша на гістарычную тэму, а таксама яна аўтарка шматлікіх твораў для дзяцей, сярод якіх большасць фантастычных. Сама Раіса Баравікова адзначае, што яе вельмі цікавяць касмічныя даследаванні, з якіх пасля і нараджаюцца сюжэты яе кніг. Да апавядання пісьменніца ў якасці эпіграфа выбрала словы з нататніка астранаўта. «Люблю назіраць за кнігаўкамі. Недалёка ад іх кружыць невялікая птушка-гальштучнік, таксама з сямейства куліковых, але варта прыжмурыць вочы, як уяўляецца сядзіба доктара Савіча і тая дзіўная істота, што спрытна падхапіла з зямлі капялюш». Прапаную пазнаёміцца з пачаткам апавядання Раісы Баравіковай «Гальштучнік» і зрабіць свае прагнозы аб тым, як будуць разгортвацца падзеі далей. Калі мы вярталіся на Зямлю з планеты Антарес-5, якая знаходзіцца ў сузор'і Скарпіёна, то ўвесь наш экіпаж быў расчараваны. Справа ў тым, што гэтая планета мае чырвоны колер, чым нагадвае Марс. Але, як мы высветлілі, з Марсам нічога агульнага ў яе няма. Паўсюдна горы і горы. Мы ледзь знайшлі больш-менш роўную пляцоўку, каб пасадзіць наш карабель. Затрымлівацца на планеце, якая ўяўляе сабою каменную глыбу, не мела сэнсу. І мы рушылі да бліжэйшай планетнай сістэмы, куды ўжо даволі часта адпраўляліся экспедыцыі з Зямлі, дзе можна было нейкі тыдзень адпачыць у гатэлі. Вось тады і з'явілася на нашых экранах тая маленечкая зялёная планета, якая нагадвала невялікі шарык з ранняй сакаўной травы. Нідзе, ні на якіх зоркавых картах яна не значылася, таму цалкам верагодна, што мы маглі быць першымі, хто натрапіў на яе ў касмічнай бясконцасці. Няцяжка здагадацца, што мы вырашылі зазірнуць на тую планету. Што і зрабілі. А зараз, дзеці, прачытайце апавяданне да канца і параўнайце сваю версію разгортвання падзей з аўтарскай, а таксама пастарайцеся апісаць зялёную планету, на якую трапілі астранаўты. Папрацуйце з пытаннямі да апавядання на старонцы 291 падручніка самастойна, а таксама узгадайце той эпізод апавядання, што вас найбольш уразіў. Давайте разам праверым адказы, якія вы знайшлі. Якая яна зялёная планета, куды трапілі астранаўты? Зялёная планета нагадвала невялікі шарык з ранняй сакаўной травы. Першае ўражанне было такое, нібыта мы трапілі ў Белавежскую пушчу ці Бярэзінскі запаведнік. Альбо і ўвогуле ў нейкі агромністы, здзічэлы сад дзе-небудзь пад Нароўлею ці пад Слуцкам. Але такім было толькі першае ўражанне. Пад кронамі магутных дрэў была не такая ўжо і дзікая паверхня. Месцамі відавочна расчышчаная, выпаленая, хтосьці раскладваў вогнішча, расліннасць наўкол самая, што ні на ёсць сапраўдная. Праўда, на зямлі я такой не сустракаў і вельмі здзіўляла, што паўсюль быў адзін толькі зялёны колер. Зялёная кара дрэў, зялёнае лісце, зялёныя пялёсткі кветак. Раскажыце пра сустрэчу экіпажа касмічнага карабля з жыхарамі незнаёмай планеты. Як выглядалі гуманоіды, як яны ўспрынялі гасцей зямлян.
Дзікуны падбягалі да гасцей зямлян з усіх дрэў і кустоў. Твары іх свяціліся радасцю, у іх былі доўгія валасы, бароды, шчокі, зарослыя шчэццю. А на шыі іх чарнела чорная палосачка, гальштук-бабачка. Гэта глядзелася недарэчна. Дзікуны размаўлялі на лацінскай мове і былі вельмі ветлівыя і ўзбуджаныя. Яны выказвалі шкадаванне, што зямляне не змогуць убачыць іх офісы і навуковыя цэнтры, а таксама зоны адпачынку. Госці не маглі іх зразумець, бо навокал былі толькі лясы, таму рашылі, што гэтыя людзі вар'яты. І толькі доктар Савіч, здаецца, пачаў разумець іх. Які незвычайны падарунак атрымаў доктар Савіч ад гуманоідаў? Як і чаму гэты падарунак паўплываў на яго паводзіны? Перад ад'ездам гуманоіды падарылі доктару Савічу гальштук-бабачку. І як толькі караль адляцеў, з доктарам пачалі адбывацца страннасці. Ён настойваў на змене курса ў бок сузор'я дзевы. Маўляў, што там можна знайсці братоў па розуме. Савіч нават пытаўся прарвацца ў адсек кіравання палётаў, каб змяніць курс. Многія вырашылі, што ён звар'яцеў, як і дзікуны з зялёнай планеты. Аднак доктар тлумачыў ім, што справа ў зусім іншым. Якая таямніца звязана з гальштукам? У чым заключаецца яе сэнс? Знайдзіце адказы ў тэксце і зачытайце іх. «Ды вам усім і не снілася, што гэты гальштук уяўляе сабою», – сказаў ён. «Гэта праграма, завезеная на зялёную планету прадстаўнікамі адной з самых высокаразвітых сусветных цывілізацый. Усё выключна проста. Таму, хто носіць гэты гальштук, спачатку выдаецца міраж, мара жыцця. Але усялякую мару трэба ўвасобіць у жыццё, зрабіць явай». І гэта прадугледжана праграмай. Яна выдае ўстаноўкі, падрабязнае тлумачэнне, як і што трэба рабіць, каб гэтую мару здзейсніць. Ну, скажам, нехта хоча стаць вялікім кампазітарам, і яму здаецца магчымасць уявіць сябе ім. А потым пачынаецца шлях да гэтай вяршыні, па якім і вядзе праграма. Як склалася жыццё Савіча пасля касмічнай вандроўкі на зялёную планету. Пасля таго, як Савічу не ўдалося трапіць на сузор'е дзевы, яго звольнілі, і ён зажыў зямным жыццём. Пасяліўся непадалёку ад Мінска ў сядзібе і ўжо даўно адышоў ад лекарскай справы. Што неверагоднае, чароўнае адбылося на сядзібе доктара Савіча? Калі на сядзібу завітаў аўтар-апавядальнік, то ён заўважыў, што ў доктара Савіча жыве істота, падобная на малпу. Яна падабрала капялюш і гальштук доктара, якія ён у роспачы кінуў на зямлю, і збегла ў хату. Доктар растлумачыў, што гэта не малпа, а істота, выгадаваная з прабіркі, што знойдзена на пустуючым міжпланетным караблі. А калі яны зайшлі ў хату, каб пазнаёміцца з ёй бліжэй, адбылося неверагоднае. У шыбіну стукалася, білася крыламі невялікая птушка з чорнай палоскай гальштукам на валляку. «Гальштук, мой гальштук!» – закрычаў доктар Савіч у вялікай роспачы. «Як же я мог сарваць яго? Ты разумееш, што адбылося? Ён, напэўна, падняў гальштук, начапіў сабе на шыю, і вось здарылася бяда». Ты ж помніш, праграма, што хавалася ў ім, станоўча спрацоўвала толькі тады, калі гальштук хтосьці атрымліваў у падарунак. Ва ўсіх іншых выпадках гэта адмоўная энергія. Мой добры сябар стаў птушкаю, і доктар Савіч адчыніў фортку. Як выглядаў гальштучнік? У шыбіну стукалася, білася крыламі невялікая птушка з чорнай палосачкай гальштука на валляку. Паспрабуйце намаляваць гэтую птушку.
А таксама перакажыце заключны эпізод твора. Аўтар-апавядальнік расказаў доктару Савічу, што рыхтуецца экспедыцыя для пошукаў братоў па розуме, і доктар вырашыў папрасіцца ў гэтае падарожжа. Яму не адмовілі. Як пасля даведаўся апавядальнік, Савіч трапіў у экіпаж, які ляцеў у сузор'е Дзевы. Падзяліце умоўна тэкст твора на часткі, падбярыце да кожнай з іх загаловак. Тэкст можна падзяліць на 4 часткі: зялёная планета, гальштук-праграма, гальштучнік і да сузор'я Дзевы. Чаму твор Раісы Баравіковай лічыцца фантастычным? Аўтарка малюе незвычайныя персанажы, апавядае пра дзівосныя планеты і жыццё на іх. Сюжэту твора надаецца займальнасць, прыгодніцкі характар. Пісьменніца даносіць да нас думку пра неабходнасць прыгожага, мудрага уладкавання жыцця на планеце Зямля і ўсусвеце, пра тое, як важна цаніць і берагчы ўсё непаўторнае, цудоўнае, унікальнае, не забываць пра дабрыню, чуласці, спагаду да іншых. Разам з героямі Раісы Баравіковай мы апынаемся на далёкіх планетах, сустракаем там невядомых істот, робімся сведкамі незвычайных падзей і цудаў. Каб падрабязней даведацца пра далейшы лёс доктара Савіча, прачытайце кнігу Раісы Баравіковай «Казкі астранаўта» у час летніх канікул. З гэтага твора вы даведаецеся пра неверагодныя касмічныя падарожжы беларусаў, пабываеце ў дзівосных мясцінах, пазнаёміцеся з незвычайнымі героямі. Плёну і поспеху вам, дзеці, у вашай працы!